А ведаешь, я вось часто стал вспоминать радзіму, калі для мяне лепшая дорога, лепшы час гэта вось калі едзеш дадому. Дадому, я кажу, у Беларусь на радзіму. Гэта самы быў цудоўны прыгожы час. Нават не той час, калі ты ўжо прыехаў на радзіму, а вось гэты час, калі ты рухаешься у напрамку радзімы, дарога. Гэта нешта такое, веліч такая, асалода неверагодная. Вось, а калі ўжо таксама дадому, але я там жыў, кажу, я ўжо паехаў дадому на Лубны, то мне вельмі падабалася, мне патрэбна было праз Лоеў, потым на Гомель і так далей. Я раніцай прыязджаў у Лоеў і заходзіў у госці, або прыходзіў у госці у Лоевскую раённую цэнтральную бібліятэку. Вот, там шыкоўны дом, такі месца шыкоўнае, на самым Днепры. Вось 5 метраў Днепро, там Украіна наша, а тут Беларусь, і ось Лоеў, і бібліятэка цудоўная просто. Ты бачыў фото. Ось. Я любіў туди приходити раніцей. Цудоўныя люди там працують просто. Все. Жанчыны такія шчырыя, прыгожыя, добрыя і разумныя такія вось. Разумныя. Ну, адчуваецца адразу. І гэта у нас уже нібы і традыцыя, вось гэта памешала нам вайна, гэтая праклятая. Я прыходзіў, дзяўчынкі накрывалі стол, там чай пілі, гарбату, ну і так далей, і размаўлялі. І размовы былі шчырыя такія, весёлыя, прыемныя такія. Ось. Цікавыя, як той казаў, без двукосі, без выпендрёжа і так далей. Такія. Не было, як той самазакаханых нарцисаў, такого не было, я не люблю. І мне вот тут можна пашкадаваць, што я больш не буду на радзіме і не прыйду да іх у госці. Тут можна яшчэ пашкадаваць аб адным, но яно ж вось зараз запіша, але я скажу, паважаныя дзяўчынкі, якія працуюць у Лоўскай цэнтральнай бібліятэцы, я вельмі шкадую, што не пакінуў для вас, калі б я зараз мог гэта выправіць, калі б можна было, я б пакінуў у вашай бібліятэцы цэлую бочку дубовую каньяку самае лепшае. Я вспоминаю это і шкадую. Ну як так патрэбна было пакінуць бочку каньяку. Хай бы калісь свята было нейкае, вспомнілі Васіля. Вось. Ну, але Бог дасць, хто ведае, калі будзе магчымасць нейкая, я гэта пастараюся зрабіць неяк. А так шкадую. І такія раніцы заўсёды на стол. Ось. І размаўлялі, і чай, вось гэты, і шчырасць, і цеплыня такая. Я бачу, якія цудоўныя жанчыны, дзяўчынкі, кветачкі мае радзімы, ось як паўтаруся ўжо. З загадчыцай ні разу там не сустрэліся у самой бібліятэцы. Ось. То не ведаю куды, то выклікалі, мабыць, то праца, што ты зробіш. Ось. Але ў Лоеве мы сустрэліся. Я калісьці ішоў, мабыць, уже пасля сустрэчы в бібліятэцы кудысьці я ішоў, мяне нехта кліча. Я гляну, то загадчыца гэтай бібліятэкі. Ось.
криху порозмовляли, так і ж. Так що ось шкодую, що я більше не буду в цій бібліотеці. При гэтым земным житті. Шкодую, вельми цудоўнае, просто светлые, чистые, нібы раніцы нашей Беларусі, ведаеш, такія росныя такія. Я памятаю про все, што размаўлялі. Аб чым размаўлялі. Ось так вот. Так что передаю привітання Лоевскую центральную библиотеку. Я вас всех люблю, памятаю, часто вспоминаю. Не то, что вспоминаю, згадываю, я вас просто не забываю. Я зичу вам усіляких доброт, натхнення, здоров'я моцного, грошей поболее, каб зарплаты выросли у рази так само. Ось. Люблю вас усіх. З поваги до вас. От душі кажу, з поваги до вас. Василь Филипенко.